Нестерчук Валерия, 9 класс, осенний настрой. Журавинами плача в осень, оповівся тугою обшар. Я не ведаю, може здалося, надзвичайно болить душа. Оповівся тугою обшар, а вересень серця не вічить. Надзвичайно болить душа, быццам цісне цяжар адвечны. А вересень сердце калечыць пальцами желтых кляновых листов. Той цяжар непазбыўны, адвечны, голову схиляя надол. Ой, туга, хай ляціць журавамі, хай на ніцы лозы туга ляціць, наш жыццё вератлівае вабіць і спяваць будзе з намі ўтрысці. Хай на ніцы лозы туга ляціць, наша доля павінна быць з намі, і спяваць будзе з намі ўтрысці між сцюдзёнай ліловых туманаў. Наша доля павінна быць з намі, бо дагэтуль яе не было. Між сцюдзёнай ліловых туманаў апране нас сваім крылом. Каля возера пушчы замшалай я на пасту калісьці ганяў. Мне здавалася, жоўкне памалу і засохне прыбалотны хмызняк. Я на пасту калісьці ганяў, дзе раза пасцілалася ў ногі, і засохне прыбалотны хмызняк, калі песня журбы не прагоніць. Дзе раза пасцілалася ў ногі, вецер сыпаў лістоту далоў, калі песня журбы не прагоніць, яе не адкіне далонь.